Я пабываў на адным з самых салёных вазёр у свеце, і гэта возера Туз, якое перакладаецца з турэцкай як салёнае возера. Яно другое па велічыні возера ў Турцыі. Салёнасць вады ў возеры складае каля 340%, альбо 340 грам солі на літр вады. Возера Туз першы цуд прыроды, які сустрэне вас, не даязджаючы да чароўнай краіны Кападокіі. Калі глядзіш на возера, вось на ўсе гэтыя трэшчыны, здаецца, што зямля такая цвёрдая будзе. І тут шмат слядоў ад чалавечых ног, вось ад сабачых лап. І здаецца, што можна ісці. Аднак гэта падман. Трошкі з пясочка сыходзіш вось на такую зямлю попельнага колера, і адразу ногі правальваюцца, усмоктваюцца сюды. Возера такое крышку балоцістае, але вельмі прыгожае. А плошча 7414 квадратных кіламетраў. Прабыўшы некалькі гадзін на возеры Туз, я не ўбачыў ні птушак, ні жывёл, бо цяпер восень, але вельмі прыемнае ўражанне. Само возера, яно такое напалову сухое, балоцістае. А калі вы з тых, хто задаецца пытаннем, як соль, якая прыходзіць на ваш стол, збіраецца з гэтай белай паверхні возера, канешне ж, адказ будзе просты, з мясцовага завода. Паспрабаваў соль на смак. Здаецца, на месяц наперад. Соль з возера Туз забяспечвае 70% патрэбнасці солі ў Турцыі. А вось вады вы можаце і не ўбачыць, у залежнасці ад пары года. І такое ўражанне, што гэта не соль, а што гэта вось такі лёд. Лёд пакрыты зверху снегам. У наступным рылсе распавяду пра другое салёнае возера, на якім давялося пабываць. Яно знаходзіцца ў Злучаных Штатах. Некалькі гадзін, проста як некалькі хвілін прайшлі тут.